Што мне вельмі хацелася паглядзець тут за акіянам, гэта могілкі. І вось урэшце, у даунтауне, у Солт-Лейк-Сіці мы наведалі іхнюю гару. Гара Кальварія. Ну ўсё ж як у нас. Католік цементарый. Не ведаю, як правільна. Карацей, каталіцкі цементаж. Карацей, усё як у нас. Але зусім не як у нас захаванне. Тое, пра што я мару. Тое, пра што я мару, што ў нас калі-небудзь будзе так. Невялічкія надмагільныя пліты. І спрэс, зялёная акуратная траўка. І ніякіх надгробнікаў велізарных, і ніякіх помнікаў. Тут можна хадзіць? Можна. І ніякіх помнікаў вялізарных, дарагушчых. Бедныя нашы людзі. Закопваюць свае грошыкі, зусім не лішнія, у зямлю. І ўсё гэта граніт і прыблізна граніт, усё гэта пэнкаецца, усё гэта парасце імхом, і трэба шараваць, і яшчэ наставіць кветак. Ну, тут таксама трошкі ёсць, але гэта хіба што не штучныя. І яшчэ кветак наставяць штучных, а тут жа, як хораш, як хораш. І нічога лішняга. Ну, калі ж гэта нашы людзі прыйдуць да такой культуры пахавання. Каталіцкі цементаж у Солт-Лейк-Сіці. Што мне вельмі хацелася паглядзець тут за акіянам, гэта могілкі. І вось урэшце, у даунтауне, у Солт-Лейк-Сіці мы наведалі іхнюю гару. Гара Кальварія. Ну ўсё ж як у нас. Католік цементарый. Не ведаю, як правільна. Карацей, каталіцкі цементаж. Карацей, усё як у нас. Але зусім не як у нас захаванне. Тое, пра што я мару. Тое, пра што я мару, што ў нас калі-небудзь будзе так. Невялічкія надмагільныя пліты. І спрэс, зялёная акуратная траўка. І ніякіх надгробнікаў велізарных, і ніякіх помнікаў. Тут можна хадзіць? Можна. І ніякіх помнікаў велізарных, дарагушчых. Бедныя нашы людзі.